20 вересня 2026 года мы будем отзначать 95-годдзе з дня нараджэння народнага паэта Беларусі Ніла Сымонавіча Гілевіча. Ён быў выдатным пісьменнікам, навукоўцам, шчыра адданым свайму народу, руплівым захавальнікам беларускай культуры. У рамках онлайн-проекта «Книжная полица письменников юбиляров 2026 года» филиал сельская библиотека агрогородка Краковка пропонуе роман у вершах Ніла Гілевіча «Родные дети». Ніл Гілевіч – автор першага беларускай літаратуры романа ў вершах, у якім адлюстроўваецца побыт і жыццё беларускага народа, выяўляецца сутнасць душы беларуса, паэтызуецца прырода, раскрываецца высокі і трагічны сэнс кахання, узнімаюцца пытанні экалогіі, мовы, маральнай адказнасці чалавека за свае дзеянні і ўчынкі. Раман «Родныя дзеці» складаецца з 14 раздзелаў. Пачынаецца ён з запеўкай, заканчваецца дапеўкай, у якіх аўтар звяртаецца да чытача, абгрунтоўвае выбар тэмы. У творы прыводзяцца 6 лірычных адступленняў: паэтычнае, іранічнае, гістарычнае, у гонар маці, культурнае і педагагічнае. Кожнае мае сваю тэму і праблему. У іх раскрываюцца аўтарскія адносіны да радзімы, народнай спадчыны, працы, мастацтва. Аўтар сцвярджае, наколькі важна для чалавека помніць і шанаваць сваіх продкаў. Раман у вершах «Родныя дзеці» багаты на герояў і падзеі, паказвае неразрыўнасць чалавечага існавання ў часе, у прасторы, сцвярджае непераможнасць жыцця. Ён вучыць па-сапраўднаму любіць бацькаўшчыну, шанаваць яе гісторыю, родную мову, помніць свае карані і вытокі. Ніл Гілевіч перакананы, толькі той, хто памятае мінулае, мае права на будучыню. Паважаныя чытачы, запрашаю вас у бібліятэку на сустрэчу з таленавітым аўтарам і яго шэдэўральным творам, раманам у вершах «Родныя дзеці».